Казки для Дзівусі і ўсёй Беларусі. Вітаю цябе, Дзівуся, як таксама ўсіх беларускіх дзетак, хто жыве як і ў самой Беларусі, так і тых, хто знаходзіцца па-за межамі нашай радзімы. Я казачнік Васіль, разам з казачніцай Аленай. Усім прывітанне. Мы будем расказваць яркія, цікавыя, нечаканыя гісторыі, як уласныя, так і тыя, што напісалі нашыя цудоўныя пісьменнікі-класікі. Словам, все гэта разам падкаст «Казкі для Дзівусі і ўсёй Беларусі». Подписывайтесь на нас, падтрымлівайце, ставьте падабайкі, а мы пачынаем. Пачынаем. Дзівуся. Жыў-быў у мінулым стагоддзі выдатны беларускі паэт, вельмі смелы і сумленны чалавек Аляксей Пысін. Шмат ён напісаў цудоўных вершаў. Не любіў Аляксей Пысін розных хуліганаў і нахабаў, не любіў тых, хто паліць у лесе вогнішчы, за чаго можа стацца пажар. Не любіў тых, хто крыўдзіць маленькіх, ну і проста яго раздражнялі ўсе незадаволеныя хлопчыкі, якія, напрыклад, не маглі сказаць «дзень добры» ці «добры вечар». Хапае ў нас такіх і ў кожным садку, і ў школе, і вось пра такіх вось незадаволеных хуліганаў нашая гісторыя. Адна вясёлая кампанія любіла падурэць. Пачынала она заўсёды з каруселі. Карусель, карусель. Хто баіцца, той кісель. Той не лётчык, не марак, хоць на выгляд здаравяк. Мчацца дрэвы і кусты. Едуць кладкі і масты. Мы разгон такі ўзялі. Не відаць ажно зямлі. Йоу! Але адной каруселі хлопцам было мала. Недалёка быў лес. Вось чаму б не зазірнуць у яго? Завіталі хлопцы ў бор і расклалі там касцёр. Быў спачатку ён маленькі, быццам жоўты матылёк. Потым выпархнуў са жменькі і ў галлё сухое скок! І смяецца, і трапеча хлопцам ён амаль па плечы. Хлопцы хвораст падкідалі, як язычнікі скакалі. Забаўляліся, дурэлі, покуль бровы абгарэлі, узялі свае кійкі і дадому на ценькі. А касцёр? Ён задаецца. На сасновы бор злуецца. Мне не трэба адпачынак. Дайце палак і галінак. Дайце тоўстых мне калот. Павяду свой карагод. Не дасцё, па лісцях скокну. Падыду да дрэў высокіх. Дабяруся да смалы. Абдыму агнём ствалы. Сосны к ветру з угаворам. Уратуй ты ад бяды, дзесьці хмарка ёсць над морам, добра, каб яе сюды. Крылы разгарнуў вятрыска, паімчаўся ён з-пад дрэў, ці далёка, а ці блізка хмарку лёгкую сустрэў. Хмарка любая, паслухай, плачуць сосны ў бары. Ты зрабі паслугу, мора ў бочкі набяры. Трэба хутка, пагражае злы касцёр. Хмарка глянула з-пад хусткі, ды паклікала сясцёр. І, пачуўшы трывогу, паплылі на падмогу з мора чорнага, Хмаркі шодрыя, з мора белага, хмаркі смелыя, і азоўскія, і балтыйскія, і высокія, і нізкія. Едуць то хмар на вялікі пажар, толькі грукат і гром. Пацямнела кругом. Кружаць хмары па-над морам. Дзе той дым, дзе той дым? Вось мы зараз пагаворым з дымам тым. Мы пажар тушыць умеем. Дзе агонь, дзе агонь? Кінем прухкія струмені на яго. Кружаць хмары нізка-нізка. Аж шчапляюцца за сук. Падмануў ты нас, вятрыска. Ах, свавольнік, ах, блазнюк.
аганюк, толькі тоненькі струменьчык, а ніякая бяды. І навошта столькі бочак прыцягнулі мы тады? Жартаваць не ўмееш, брат ты, не даруем мы віны. Гэта сосны вінаваты, хай адказваюць і яны. І пытаюць хмары злосна. Вы скажыце праўду, сосны, хто трывогу узнімаў, хто ганца к нам пасылаў? Сосны бедныя на гэта, мы трывогу узнімалі, мы ганца ў дарогу слалі. На ялінцы ля палянкі ёсць гняздзечка берасцянкі. Чула птушка, што касцёр выхваляўся знішчыць бор. І ўступіла ў бойку з ім. Ого! Засціла ў ёй вочы дым, а смурод лез у рот. Боже мой! Берасцяначка лятала, да ігліцы адмятала і адносіла лісты пад ядлоўцавы кусты. У крыніцы каля дубу брала кропельку ў дзюбу, залівала галавешку, каб не выбіўся на сцежку, ды не выбег на гушар неўтаймованы пажар. Якая малайчына! Абпаліла крылы, выбілася з сілы. Бедная! А касцёр яшчэ жывы, хоць і ніжы ён травы. Падымаецца дымок, не здаецца аганёк. Кажуць хмары берасцянцы. Ты зрабіла, што магла. Вось мы пройдзем па палянцы і агонь зальём датла. Сойдзе дым і сойдзе чад, ну, ляці да птушанят. Дзякуй. Хлынуў лівень шчодры цёплы, мые дрэвы і кусты. І зліліся хутка кроплі ў адзін паток густы. Не паток, а потоп, крэк чаду. Душ мне люб! Па каленкі ў лужах елкі. Все бярозы маюць косы. А ядловец пену ловіць. І няма трывогі, рады дрэвы і кусты. Чыста вымыты дарогі, па которых пройдзеш ты, у шчаслівую часіну, пасуніцы і маліну. Адзін з тых хлопчыкаў, які летні зрабіў пажар у бары, быў вельмі няветлівы, і звалі гэтага хлопчыка Петрык. Грэе сонца. Грэе ветрык. Пазяхае часта Петрык. Кепскі ў Петрыка настрой. Беззарадкай не займаўся. Не ўмываўся. Не ўціраўся. Ні сцяжынкі, ні дарогі малышам ён не даваў. З добрай раніцы нікога Петрык не павіншаваў. Сонца ласкава свяціла, не змаўкаў пчаліны звон. Толькі хлопцу ўсё не міла, не усміхнецца нават ён. Парасят загнаў на градкі, вераб'ёў страляў з рагаткі. Вось даяркі мыюць вёдры. Маці Петрыкова тут. Петрык не сказаў дзень добры, закрычаў. Салют, салют! Змрок вячэрні, прахалода. У садзе не шумяць лісты, вее вільгаццю з балота, асядае пыл густы. Пастухі прыгналі статак, маці спаць кладуць дзіцятак. Пад вярбою каля дому Петрык многіх сустракаў. Ды нікому добры вечар не сказаў. Петрык спаў і ўбачыў. Сонца лезе ў хату праз ваконца, пачынае допыт строгі. Хіба ранак быў нядобры? Хіба дзень мой быў нядобры? Хіба вечар быў нядобры? Ты ж нікога не вітаў з добрую парою і нікому не жадаў добрага настрою. Не хацеў маіх даброт? Будзе ўсё наадварот. Зранку неба ўслалі хмары. Дзесь паблізу гром ударыў. Бабах! Петрык з ложка як ускочыць, стаў ён вочы праціраць. Дымаланка слепіць вочы, вокны ад грымот звіняць. Гром грукоча, гром рагоча. Можа, Петрык, выйсці хочаш? Барабаніў дождж па даху. Біў пярун з усіх гармат. Петрык енчыў, ныў са страху, навальніца не на жарт. Сонца ў небе не відно, раззлавалася яно. А ў петрыкаўскага сябра Кастуся таксама быў дастаткова страшны сон. Перад гэтым ён бесклапотна еў вішні, глытаў косткі, думаў, што ён самы разумны, шмат каго вогуле ён любіў крыўдзіць, і вось ён праглынуў костку, і прыснілася яму вось што. А чаго ты, Костя, пабялеў? Костачку з вішняй з'еў. І прысніўся Косцю сон.
быццам бы не Костя, а ўжо вішня ён. І не можа Костя рот адкрыць, і не можа Костя гаварыць. Стаў ён каля дома за вуглом, не пускаюць Косцю ў дом з галлём. Вунь ганяюць хлопцы звонкі мяч, не пабегчы з імі, хоць ты плач. Гром, маланка, ливень, гул вады, уцякаюць людзі хто куды, і ляцяць каменьчыкі, проста жах. Гэта б'юць з рагатак па суках. Рэжа і ламае хтось галлё, бач, яму патрэбна пугаўё. Ой, чыесьці зубы бок грызуць. Адганіце, людзі, ад мяне казуль! Тут прачнуўся Костя ў халодным поце і ніяк не можа сон забыць. Цяжка, вельмі цяжка вішняй быць. Цяжка, вельмі цяжка вішняй быць. Дзівуся, гэта былі дзівосныя вершаваныя казкі Аляксея Пысіна пра розных свавольнікаў і хуліганаў. Вядома, што лепей залішне не сваволіць, лепей не трапляць у такія сітуацыі, любіць адзін аднаго і быць вясёлым, радасным, цудоўным, сонечным. Дзівуся, я цябе вельмі люблю. Гэты падкаст для цябе, казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. Ну а, паважаныя, дарагія родныя слухачы, стаўце падабайкі, падпісывайцеся, падтрымлівайце нас, і вас будуць чакаць шмат новых, цудоўных дзівосных казак. З вами быў казачнік Васіль І казачніца Алена. Да хуткіх сустрэч! Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі!